Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Гэта ўжо 49-й эпізод падкаста, і ў ім мы накіроўваемся на Палесе. Усё вабіць яно. Дык вось, накіроўваемся ў госці да дзеда Янкеля. Мяркую, вы ведаеце яго і адсочваеце за дзейнасцю Янкеля. І сёння мы паговорым пра тое, што стаіць за праектам і як навакольнае асяроддзе сфарміравала гэты праект. Справа такая, што дзед Янкель – гэта Ігор Гайкевіч з вёскі Букча Лельчскага раёна. І вось гэтая вёска і яе ваколіцы, яны шчыльна паўплывалі на праект. І калі так можна сказаць, яны сфарміравалі яго. Сёння мы будзем размаўляць пра тое, хто такі дзед Янкель, пра букчанскіх дзядоў з мудрасцямі, пра вясковыя гісторыі, у тым ліку містычныя, пра сам праект і пра тое, што даведаўся Ігор пра беларусаў праз праект. Атрымалася утульная размова, пасля якой сапраўды захочацца ў вёску на Палесе. Гэта я так дзелюся сваімі эмоцыямі пасля размовы з Ігорам, асабліва калі яшчэ пабачу фотаздымкі з Палеся. Таму сядайце больш зручна і вандруем. Глядзіце, вось Ігор Гайкевіч, ён жа нарадзіўся ў вёсцы Букча і доўгі час жыў у вёсцы Букча, як бы ўсё там дзяцінства прайшло. І ў нас вельмі многа, скажам так, ёсць такія мянушкі ў вёсцы. У кожнай сям'і ёсць свая мянушка. І вось жыў адзін дзядуля на нашай вуліцы. Ну, яго не Янкель, яго Янчык клікалі, так называлі, Янчык. Цікавы дзядуля быў, цёплыя пра яго ўспаміны. Вельмі многа такіх вось звязаных з гэтым імям мянушак. Таму чамусьці так вось яно адразу ў голову прыйшло, нават доўга я не думаў ні аб чым. Ну, просто так вось, як бы тыя людзі, якія аточвалі мяне, яны самі і нарадзілі вось гэтае імя. Вось дзед Янкель. Ён нарадзіўся сам сабой, магчыма, нават ніхто і не патрэбна было, каб хтосьці падказваў, таму што яно ўсё было на вось вакол, таму і не думаў доўга. Увогуле Букча паўплывала насамрэч на сам праект. Вось як мы ўжо бачым, імя нарадзілася там. Праект ён сам, можна сказаць, і народжаны ў той вёсцы, таму што ўсё маё дзяцінства там прайшло. Я вось бачыў гэтае бортніцтва, я вось бачыў вось заўсёды гэтую прыгажосць прыроды, якая аточвала, таму што на першых парах ўсё ж праект ён больш ахопліваў штосьці пра прыроду, розныя тэмы распавядалі. Вось усё, што мне распавядалі пра меліярацыю. Гэтыя тэмы яны ж заўсёды у размовах там з бацькам, напрыклад, закраналіся. Таму гэта ўсё яно аддавала нейкую частку сябе, недзе там назапашвалася, і потым проста яно нарадзілася ўжо ў праекты. Таму вось гэтыя тэмы пра ахову прыроды, пра меліярацыю, пра бортніцтва, пра розныя заказнікі, якія вакол Букчы, яны адразу вельмі шырока асвячаліся. Гэта ўжо пазней пайшло трошкі па этнаграфіі, па гісторыі і па розным іншым тэмам. Таму вось Букча яна і нарадзіла ўсё, што было ў Букчы, яно на першых парах і адлюстроўвалася ў праекце, пачынаючы з імя і сканчваючы тымі тэмамі. Слухайце, Ігор, а пытанне ёсць вось наконт гэтага падыхода стварэння персанажа менавіта дзядулі. Наколькі ў гэтым ёсць адбітак нейкіх такіх уласных стасункаў са сваімі дзядулямі? Ой, ну адбітка ў гэтым не можа быць такога прамога, таму што я насамрэч ні аднаго свайго дзядулю не застаў і не ведаю, толькі бабулі былі. Для мяне больш было стварыць такі вобраз дзядулі у тым сэнсе важны, што, па-першае, вось як я ўжо сказаў, гэта зборны персанаж такога не проста букчанца, а паліфука. Па-другое, дзядуля ў вачах многіх людзей, як мне здавалася, яго словы выглядалі больш цёплымі і грунтоўнымі. Адна справа крытыкаваць, слухаць, прыслухоўвацца і ўвогуле ўспрымаць словы маладога хлопца, а іншая справа, скажам так, спажываць інфармацыю ад чалавека сталага. Вось гэты ж вобраз ён будаваўся доўга, што вось дзякуючы гэтым тэкстам я заўсёды намагаўся. Ну, як бы гэта цалкам я, просто праз прызму старога дзядулі. І мне здаецца, гэта спрацавала на першых парах. Ну і ввогуле яно працавала, таму што спажываць інфармацыю ад сталага, вопытнага чалавека заўсёды
мне здаецца, цікавей і лягчэй. Таму што, я ж паўтаруся, калі малады хлопец распавядае, ну, гэта наўрад ці кожны будзе прыслухоўвацца. Таму што такое малады, што такое сталы вопытны чалавек, які бачыў жыццё. Ну так, сапраўды. А вось, ну, казалі, што сваіх дзядуль вы не засталі, але тым не менш, жывучы ў вёсцы, у дзяцінстве, там, у падлеткавым узросце, вакол жа былі букчанскія дзяды. Ці ёсць нешта вось такое з успамінаў пра вось гэтых дзядоў вашага, ну, там, дзяцінства? Падчарпнулі якісь там рысы характара, рысы, там, не ведаю, расповеда і камунікацыі ўвогуле? Ну, яно неяк зараз адбіваецца ў праекце? Ну, вось не ведаю, ці яно занадта добра адбіваецца ў праекце, але я вось запамятаў адзін выраз аднаго цікавага дзядулі, які жыў возле нас, дзед Петя Петро. Ён нарадзіў вельмі цікавы выраз. Карацей, мы прыехалі гэта ці та канец жніўня месяца, ці та пачатак верасня, картошку капалі, бульбу. І вось мы ўжо прыехалі з бацькам з поля, тады яшчэ ў школу хадзіў, ну, ўжо такі немалы быў. Ну, карацей, мы приехали с поля, и вось гэтыя мяшкі з бульбай уже там разгружали, уже такі вечар. І, ну, мы такія ж мурзатыя вообще, боже, дзень у поле, там і бацька ж такі, ну, як бы, не з танцаў прыйшлі. І вось гэты дзядуля падышоў і, ну, працянуў руку да бацькі, каб паціснуць, паздароўкацца, як у нас сказалі. Ну, і бацька кажа, боже, кажа, я ж мурзаты весь, рукі чорныя. І вось я гэты выраз запамятаў на ўсё жыццё і зараз ім карыстаюся. Дзед Петро яму сказаў, кажа, Коля, дык я ж не з панскага роду. І паціснуў яму руку. І вось я зараз карыстаюся гэтым выразам часа. Калі нешта такое вось мне там кажуць, я кажу, дык я ж не з панскага роду. Ну, вось гэтая такая, ну, у гэтай, разумееце, яно, магчыма, ўсё і паўплывала, таму што я як бы вельмі захапляюся, скажам так, антычнасцю, вось гэтай класікай. Мне вельмі цікава вывучаць, скажам так, стаіцызм таго ж Марка Аўрэлія, Сенека, так, і так, яны ж такія вось прызнаныя мудрацы, цікава там нараджалі всякія афарызмы, і іх усе ведаюць. А хто ведае гэтага дзеда Петра, які сказаў такую лаканічную і цікавую мудрасць, якая, ну, у гэтых словах вельмі многа насамрэч інфармацыі, вельмі многа. Гэты чалавек быў, яго, на жаль, ужо няма, ён быў вельмі працавіты, яго заўсёды была велічэзная гаспадарка. Ну, карацей, гэта чалавек, які ўсё жыццё, відаць, што вельмі працаваў і не баяўся гэтай працы, і таму жыў добра. Магчыма, жыў цяжка, але ў яго заўсёды быў, я ўпэўнены, быў хлеб на стале і ўсё, таму што, ну, ён працавіты быў. Ён вельмі доўга трымаў гаспадарку, і яго трактар быў, і ўсё, ён заўсёды працаваў. Таму што жыццё ў вёсцы, яно ўвогуле патрабуе вельмі цяжкіх фізічных намаганняў, калі хочаш жыць добра. І вось зноў ж такі, павяртаючыся да таго, што якую адукацыю атрымаў гэты дзядуля. Ён распавядаў, што ён там у нейкіх палатняных штанах, партках, як ён казаў, хадзіў у школу і падпаясваўся матузкай некай. Ну, разумееце, якое ў яго дзяцінства было. Але, нягледзячы на тое, што я не вучыўся ў Сарбоне ці дзесьці яшчэ, ён мог змясціць вельмі вялікую мудрасць у кароткім выразе, які я запамятаў на ўсё жыццё, і, магчыма, я буду гаварыць гэта сваім дзецям. Вот гэтыя словы, што я не з панскага роду, яны вельмі многае насамрэч значаць, і мне здаецца, што такі вось адбітак пакінулі ўва мне, ну, насамрэч сур'ёзны. Ну, у гэтым выразе ўся мудрасць вось гэтага палескага дзядулі, шараговага, звычайнага палескага дзядулі, да любога, просто любога дзядулі. Вось карысна размаўляць усё ж са сталымі людзьмі, таму што яны народжваюць вельмі лаканічныя, простыя, але зразумелыя істыны, якіх вельмі часта маладым не хапае. Таму што мы гэтага не можам ведаць, просто таму што мы не пражылі такое доўгае жыццё. Усё ж вопыт гэта вельмі важна, жыццёвы вопыт. Тут все вакол букчы, вакол вёскі, і у вас там праходзіла, ну, большая частка вашага жыцця на сённяшні момант. У меня такое пытанне, а вось, ну, для вас вёска Букча гэта што? Ну, вось зараз. Ой, ну, гэта нешта такое вельмі цёплае, роднае, радзіма такая, бацькоўскі дом. Гэта ўвогуле, калі гаварыць праз прызму праекта глядзець, то гэта падмурак праекта, таму што, ну, я зараз вельмі радуюся, калі вось дачка, моя кросная донька майго старэйшага брата,
калі яна размаўляе па-букчанскі са мной. Ну вось я скажу так, на той гаворцы. Ну таму што яе матуля патрабуе, каб яна ну правільна гаварыла, таму што і ў школу ісці. Ну тут же такое пытанне, што я вось стукаюся з тым, што людзям патрэбна тлумачыць, што беларуская мова гэта не толькі мова, якая ў кнігах, тое самае руская мова. У кожнай мове ёсць літаратурная ці як яе не назаве, акадэмічная, канцылярская мова. Мова, скажам так, афіцыйнага справаводства, кнігадрукавання, навук і так далей. Але асновай і жывой часткай любой мовы з'яўляюцца гаворкі. І вось гэтыя ўсходнепалескія гаворкі, на якіх вось я вырас, так, дзе насамрэч кожная вёска размаўляла амаль што па-свойму, а калі браць вось Букча, яна ж на мяжы насамрэч усходняга і заходняга Палесся. І гэта вельмі цікавы рэгіён. Вось паблізу Тураў, трошкі туды Лельчыцы. Праз Альманы там ужо Столін, Давыдгарадок і так далей, і так далей. Гэта ўвогуле, ну, вельмі цікавае месца. І Букча, магчыма, і паўплывала на ўсё, яна і стварыла вось гэтую, я б нават сказаў, філасофію вось гэтага дзеда Янкеля. Таму што я зараз вось часта вельмі ўзгадваю. Раней я, зразумела, на гэта ўсё не звяртаў увагі. Мы раней летам заўсёды хадзілі гуляць у футбол на стадыён школьны. Гэта такое месца было, дзе збіраліся ўсе, не знаю, вясковыя хлопцы розных узростаў. І карацей, я вось памятаю яшчэ, як я быў такі больш-менш маладзейшы, маленькі хлопчык, мы ўсё роўна хадзілі гуляць, і позна вечарам, вяртаючыся са стадыёна, я вось памятаю, што з кожнага куточка вёскі даносіліся такія шыкоўныя, цікавыя спевы бабуль. Гэтых бабуль, на жаль, ужо, мне здаецца, няма. І, ну, збіраліся бабулі і дзядулі вось на лаўках. Раней вельмі многа было такіх пышных высачэных клёнаў. Ці то яны, я маленькі быў, мне здаваліся такімі недасяжнымі, нібыта ў нябёсы цягнуліся. І вось яны спявалі вельмі прыгожыя песні. Любоў да гэтых песен і настальгія вось па ўсяму гэтаму, яна адносна нядаўна ува мне прачнулася. Але мне здаецца, яна весь гэты час спала. І вось гэтыя бабулі і дзядулі, якія спявалі, жылі там, яны, магчыма, закінулі нейкае такое зярнятка, ну, скажам так, вось у душу, у сэрца, якое прарастала праз гады, і вось дзесьці на мяжы 20 гадоў яно пачало ўжо вось сталець і прарасло. І вось зараз я проста гэта ўсё успамінаю. Мне такая любоў да гэтых вось традыцыйных спеваў не калі маладыя дзяўчаты спяваюць, а менавіта калі бабулі. Таму што, ну, я не ведаю, як гэта растлумачыць. Гэта такое вось такія настройкі, якія немагчыма выдаліць ужо. Я спадзяюся, што гэта перадасца і маім дзецям, маёй дачцэ вось зараз. Вось кранаючы яшчэ тэму Букчы і ўжо, ну, так, тэму праекта, раней, ну, як мінімум раней, у вас была рэгулярная такая рубрыка адзначаць штомесяц спіс святаў і, ну, там розныя прыкметы да гэтых святаў. Вось пытанне менавіта праз прызму Букчы. Як гэтыя святы, гэтыя святочныя дні праходзілі ў вашым дзяцінстве? Ці нешта ўвогуле адбывалася такое, што вы там пісалі там праз прыкметы розныя, там праз розныя там абрады? Ці гэта існавала? Тыя ж самыя бабулі, якія спявалі, яны там, ну, жылі гэтымі абрадамі, святамі ці не? Ну так, ну, па-першае, гэтая рубрыка павяртаецца, але яна павяртаецца ў відэафармаце. Вось я сёння ўжо скончыў мантаваць усё. Павяртаючыся да вашага пытання, а што я магу сказаць? Ну, мой бацька і зараз гэтымі прыкметамі жыве насамрэч. Ён вельмі заўсёды звяртаў на гэта ўсё ўвагу. І вось я сёння рабіў відэа пра першы месяц лета і узгадаў, як раней бабулі, да яшчэ мая матуля, я не ведаю, вось ці зараз ужо так робяць. Зараз гэта ўсё адыходзіць на, ну, такое, на другасны нейкі план. Але раней вось я добра памятаю, што па ўсёй вёсцы, вось чамусь у мяне такія ўспаміны засталіся, такая карцінка, калі вось вяртаецца чарада кароў з пашы. Усе бабулі іх сустракаюць, чамусьці мы там іх сустракалі, дзеці малыя, не ведаю чаму. Кожная гаспадыня сваю карову сустракала. І я памятаю вось гэты час на Тройцу, у нас Тройца казалі, ну, дзесьці сёмуха, мабыць, Плечаня, но у нас Тройца. Я памятаю, што ўсе вароты, усе вокны, вось гэтыя шаляванні хат, усё, куды можна было ўставіць вось гэтыя кліновыя галіначкі, вся вёска была ў іх проста. Я, канешне ж, тады не разумеў, для чаго гэта. Да я і не цікавіўся, мне здаецца, нікаму, і пытанні такія не задаваў. Гэта зараз ужо ўсё цікава. Але так, раней, канешне, вёска жыла вось гэтымі святамі,
кірмашы вось гэтыя, калі там у кожнай вёскі ездзілі ў суседнія вёскі там, таму што сваякі былі ўвезде, у когосьці ў Тонежы, у Прывалачах, у Бучы. Але з цягам часу і вось нават ужо калі я школу скончваў, ну гэта там намагаліся яшчэ, памятаю, масленіцу святкаваць, вось гэтую спальваць елачку і так далей. Але ну на жаль, на дадзены момант, як я ацэньваю гэтую сітуацыю, гэта ўжо ўсё забываецца. Таму што як бы ў вёсках ужо мала людзей засталося і наўрад ці хтосьці гэтым зможа нарадзіць по-новаму. Але раней так, вось адказваючы на вашае пытанне, раней вось магчыма ахоўнікамі ўсяго гэтага былі вось гэтыя бабулі вясковыя, якія ведалі ўсё, якія без календароў ведалі, якое сёння свята, калі Харытон, калі Пракоп, калі Тройца, калі што, яны ведалі ўсё. А гэтыя святочныя дні яны былі неяк заўважныя праз адзенне мясцовых жыхароў вось старэйшых? Раней бабулі, яны ж апраналіся ў гэтыя святочныя дні, вось абавязкова былі вось гэтыя пярэднікі вышытыя, вось гэтыя славутыя тонежскія кабаты. Ну яны не толькі тонежскія, яны ж як бы і на Букчу, гэта ж вакол вёсак было. Проста Тонеж чамусьці этнаграфічна больш знакаміты, туды заязджалі ўсе, і Міхась Раманюк, і ўсе, да Букчы чамусьці не даязджалі. І вось сутнасць у тым, што я насамрэч вось яшчэ добра памятаю, хаця я быў маленькі, але я запамятаў вось гэтыя чароўныя ўзоры вышытыя. Ну я думаю, што гэта не звязана з тым, што я з тых мясцін, але па прыгажосці вось гэты строй традыцыйны таго рэгіёна, адкуль я. Зразумела, што агулам яго б назавуць, магчыма, турава-мазырскі, але лакальна давайце скажам, што вось вёсак Букча, Тонеж, Іванава Слабада, вось адкуль у мяне родзічы сваякі. Вось, дарэчы, у мазырскім музеі палеская веда, там вельмі вялікая калекцыя строяў і заходняга Палесся, і ўсходняга Палесся. І вось там я, як калі чытаў лекцыю, я адразу заўважыў вось гэты тонежскі. Ну ён неверагоднай прыгажосці, Божа. Ну ці гэта, магчыма, ностальгія па дзяцінству і мой погляд ужо не суб'ектыўны, больш эмацыйны, ці ўсё ж ён сапраўды прыгожа, не ведаю, але ўсё ж, магчыма, можна сказаць адно: маё дзяцінства сярод гэтых бабуль, вось гэтым этнаграфічным раі, яно і нарадзіла дзеда Янкеля. Гэта я вось зараз, дзякуючы вам, прыходжу да гэтага выніку. Сам праект пазіцыянаваўся як пра Палессе, але з цягам часа з'яўляюцца розныя допісы, у тым ліку не пра Палессе, і калі аналізаваць вось апошні кантэнт, то Палессе такое становіцца, ну не тое што другасным, але яго не так шмат. І вось пытанне, чаму зараз кантэнт дзеда Янкеля ён менш пра Палессе? Ці ёсць у гэтым нейкі сэнс, што ўжо перабраны ўсе тэмы, альбо што там Палессе ўжо надакучыла, хочацца штосьці іншае. Вось чаму такая адбываецца трансфармацыя? Ну, трансфармацыя адбываецца як бы невымушана, гэта ўсё нават і не спланавана. Сутнасць у тым, што так, спачатку ж планаваўся праект, вось з'явілася тэма, так, Палессе, пазнай Палессе, пра што распавядаць тады хацелася? Ну, пра тое, што навокал, так, адштурхоўваўся ад гэтага, але з цягам часу, ну як бы ж дзед Янкель гэта ў першую чаргу, гэта ж я. Я не абмяжоўваюся, скажам так, вось рэгіёнам Палесся. Мая цікаўнасць і ўвогуле да гісторыі Беларусі, да культуры і да многіх іншых момантаў. Таму з цягам часу і пачалі з'яўляцца допісы, вось пасты на розныя тэмы, не звязаныя з Палессем. Але ўсё ж, нават калі браць пэўныя там публікацыі пра пісьменнікаў, заўсёды распавядаючы ў асобным пасце пра пэўнага пісьменніка, заўсёды потым імкнуўся знайсці нейкую інфармацыю. Карацей, тое, што знайсці нешта такое, што яго звязвае з Палессем. І вось таму і нараджаліся пэўныя там такія допісы, калі спачатку, напрыклад, пра Янку Маўра, там нейкія біяграфічныя моманты, так, і маё захапленне яго творчасцю. А потым там Палесся Маўра, напрыклад. Я ўжо там шукаў, што ж ён, дзе ж ён неяк, магчыма, закрануў. Ну і пра розных іншых. Калі, напрыклад, распавядаеш пра Мележа ці Шамякіна, то зразумела, што ты ў першую чаргу разглядаеш іх як класікаў беларускай літаратуры, так, а не нейкіх там жыхароў Палесся, але потым распавядаў ужо пра іх узаемадзеянне з Палессем. Але ўсё ж вы вось трапна зазначылі, што з цягам часу Палессе, ну, тэм становіцца болей.
Таму што як бы я ж ад сябе распавядаю і вось паўтаруся, што мае інтарэсы яны не абмяжоўваюцца, прабачце за такое вось паўтарэнне, межамі Палесся. Ну мне здаецца, гэта нармальны працэс. Тым болей вось калі зараз ужо асоба не прыхавана дзедам, магчыма нават з цягам часу будзе ўсё больш і больш з'яўляцца новых тэм. Але ўсё ж ад Палесся я нікуды не адыду, таму што Палессе гэта мая радзімая, я лічу сябе палешуком насамрэч у першую чаргу, а ўжо ў другую чаргу беларусам, таму што як бы ну не ведаю. Палессе гэта Палессе, яно ў сэрцы да апошняга моманту. А не было ўвогуле нейкіх думак, каб абмежавацца непасрэдна тым рэгіёнам, адкуль паходзіце? Не ведаю, там Лельчскае Палессе, Убрацкае Палессе ці не ведаю, як там назваць. Ну так, кажуць жа Убрацкая, назовем гэта Лельчыцкая зямля, так? Як бы Букча яна ж тэрытарыяльна амаль што аднолькава блізкая як і да Турава, так і да Лельчыц. Ну Лельчыцы гэта проста раённы цэнтр, таму пэўныя адміністратыўныя моманты там нейкія звязаныя са справаводствам, з дакументамі, зразумела, што там вырашаюцца. Але жыццё на Лельчыцах яно ж не зацыклена. Зразумела, вёскі, якія бліжэй да Лельчыц, то людзям прасцей, напрыклад, на той жа базар з'ездзіць у Лельчыцы. Але хтосьці ездзіў у Жыткай чи ў Тураў. Ну як бы я не магу сказаць, што я там цалкам там вось Лельчыцкі раён, гэта для мяне ўсё зразумела. Я вельмі захапляюся вось рэгіянальнымі асаблівасцямі Лельчыцкага раёна нашага, таму што там вось, напрыклад, тая шчырачка, што ў Тонежы, вось гэта абрад укання вясны, ці, напрыклад, тыя ж грамніцы, якія мне вось у гэтым годзе, дзякуй Богу, змог туды трапіць у Новым Палесе, ў вёсцы, это Лельчыцкі раён, там таксама вельмі цікавы абрад. Ну і карацей, і там насамрэч у Лельчыцах, у Лельчыцкім раёне, вось гэта назовем так Турава-Лельчыцкая зямля, вельмі многа этнаграфічнага багацця, якое проста паўсюль. Але распавядаць лакальна, ну я не змог бы, таму што вось патрабаванне маё ўнутранае, яно я і так сябе стрымліваю насамрэч, таму што тэмы, на якія хочацца размаўляць, яны бясконцыя, яны выходзяць нават за межы Беларусі. Робім невялічкі, але важны перапынак. Праект Вандра існуе выключна на падтрымцы чытачоў і слухачоў. Падтрымка гэтая зараз ёсць, але нават не пакрывае ўсе тэхнічныя выдаткі. Пра аплату працы тут нават гаворка яшчэ не ідзе. Шчыра кажучы, падтрымка матывуе і надае сіл. Зрабіць гэта можна праз любы зручны вам спосаб: Patreon, Ko-fi, Boosty ці PayPal. Дзякуй. Акрамя уласна праекта самога выходзіла кніга яшчэ, і ну як вы ўжо азначалі там у папярэдніх там інтэрв'ю, сваіх расповедах, што ўвогуле кнігу з казкамі яе ў першую чаргу пісалі для дачкі. Тут вось пытанне, а як увогуле прайшло гэта напісанне? Кніга менавіта дзедавы казкі, дзеда Янкеля, яна з'явілася першую чаргу дзякуючы праекту, таму што была нейкая медыйнасць, людзі падтрымалі друкаванне гэтай кнігі. Магчыма, дзякуючы праекту было лягчэй знайсці выдавецтва, якое возьмецца за друкаванне кнігі. І ўвогуле быў ужо пэўны базіс. Было вельмі многа допісаў, публікацый, дзе я апісваў вось гэтыя казкі, якія потым па большай частцы ўвайшлі ўжо ў кнігу. Многа іх можна знайсці вось менавіта на старонцы ў Instagram, таму што як бы я іх ужо ў кнізе ў больш шырокім фармаце зрабіў, таму што фармат Інстаграма абмяжоўвае колькасць сімвалаў, і кніга дала магчымасць больш раскрыць цікава гэтыя тэмы казак, якія я дзесьці чуў, якія дзесьці сам выдумаў, і чаму увогуле я вырашыў напісаць кнігу. Ну, па-першае, гэта нейкі крок наперад, разумееце, вось хочацца развівацца, хочацца рухаць наперад. Ну проста весці праект, увогуле стварэнне праекта гэта ж нейкі выклік сабе, што вось я магу нешта рабіць цікавае і карыснае. Ну дасягнуў нейкага моманту пікавага, вось там была нейкая пэўная колькасць падпісчыкаў, зваротныя сувязі, здаецца, людзям падабаецца. А што далей? Ну вось што далей? Патрэбна ж неяк рухацца. Што я магу? Ну, я так прааналізаваў, што я магу вось з тэкстам працаваць, так, у сэнсе пісаць тэкст. Ну і з дзяцінства люблю маляваць. Ну як гэта спалучыць? Ну, я так падумаў, што ў кнізе, я падумаў, што гэта будзе добрым нейкім падмуркам для
пэўнага новага этапу ў самаразвіцці, вось калі дазволіце так сказаць, нейкая прыступка наверх далей новая. Гэта вельмі складана было ў тым сэнсе, што калі няма вопыта, ты ўвогуле не ведаеш, як падысці з якога боку да гэтага пытання, таму трошкі было многа незразумелага, але ўсё ж жаданне надрукаваць кнігу яно ўзяло верх, і намаляваў малюнкі, напісаў тэксты, прысвяціў дачцэ. Вось дачка таксама адыграла, нараджэнне дачкі адыграла пэўную ролю, таму што, па-першае, хацелася пакінуць нешта дачцэ такое, што кніга, яна хоць і мае нейкі матэрыяльны вось такі вось гэта матэрыяльны прадмет, скажем так, мы яго можам патрогаць, нават панюхаць, нават лізнуць, да і з'есці можна тую старонку. Але яна мае адваротную старонку свайго існавання ў тым, што кніга гэта не проста матэрыяльны прадмет. У той жа час гэта і нематэрыяльны прадмет. Гэта нейкі помнік, які ты пакінуў пасля сябе. Яе могуць, напрыклад, спаліць, але яна застанецца вось у памяці, што яна была, вось яна была напісана. І хочацца пакінуць сваёй дачцэ нешта такое, ну, тое, што застанецца назаўсёды пасля мяне. Не проста там, разумееце, зразумела, што кожны бацька і маці хочуць сваім бацькам па меры магчымасці даць усё. Хтосьці там кватэру купіць, хтосьці аўтамабіль, хтосьці паесці, так. Ну, што б гэта ні было, гэта частка іх любові вось да свайго дзіцяці. Я вырашыў пайсці трошкі далей, і ну я так жартаваў жонкай, казаў, што вось будуць у яе нейкія там ухажоры, будуць вершы пісаць, прысвячаць, а яна скажа, што супакойцеся, хлопцы, мне там годзік толькі споўніўся, а мне ўжо кнігу прысвяцілі цэлую. Ну, жарты жартамі, але хочацца, што ну вось, і яшчэ хацелася, ёсць такі пэўны страх, што беларуская мова будзе нецікавая маёй дачцэ. Ну, я думаю, што гэтага не будзе, але страх нейкі ёсць, потому што я ўпэўнены, што ўсё будзе нармальна ў гэтым сэнсе. І вось гэта нейкая, магчыма, прычына будзе для яе у любым выпадку зацікавіцца беларускай мовай, таму што, ну, мне здаецца, ні адно дзіця не будзе абыякавым, калі б, ну, вось, каб мне бацька напісаў кнігу, напрыклад, на нямецкай мове, ці маці там. Ну, мне здаецца, я б яе ў школе вельмі добра вучыў бы, таму што мне хацелася б зразумець, што ён там мне напісаў. Нейкі ж пасыл там ёсць, нейкая ж мараль, нейкая ідэя там ёсць. Таму вось гэта такія прычыны, нейкая новая прыступка ў самаразвіцці, дальнейшае развіццё праекта ўвогуле, нейкая новая старонка. І вось падарунак для дачкі і перасцярога таго, што, спадзяюся, яна зацікавіцца беларускай мовай хоць на нейкім узроўні такім базавым. Ігор, хацеў яшчэ спытаць наконт зместа гэтых казак, а наколькі паўплывалі тыя гісторыі ці, мабыць, казкі, якія веравалі ў букчы, і наколькі паўплывалі, напрыклад, тыя гісторыі казкі, якія збіралі рознага кшталту этнографы па Палессю? Ой, так, ну, насамрэч, вельмі вялікую ролю адыграў мой бацька ў гэтым, таму што ён распавядаў вельмі цікавыя гісторыі, не казкі. Ён распавядаў нібы гэта рэальныя гісторыі. Мае бабулі пакойныя. Там вось ёсць казка пра белую карету. Я, канешне ж, трошкі гэтую гісторыю перарабіў, бо я яе дакладна не памятаю, але вось мне бацька распавядаў, што ён распавядаў гэта не як казку, а як рэальнае здарэнне, што вось яго мая прабабуля, яго бабуля там зімой выйшла на вуліцу, пачула, як сабакі брэшуць, і звон званочкаў. І вось яна пабачыла, як карета з прыгожымі белымі коньмі, а это ж галодныя годы пасля вайны. Прабаба Марына, яна ж акрамя сваіх дзяцей выхоўвала ж, выгадоўвала ж і дзяцей-сірот, якія засталіся ў вёсцы без бацькоў. Ну, гэта вельмі складана, насамрэч, усё. Тэмы такія цяжкія. І вось гэтая карета спынілася каля аднаго дома, адтуль выйшла нейкая істота, постаць, ведае, што і зашло нібыта ў гэтую хату. І там праз пэўны час, ці то на другі дзень, ці то як, карацей, усе дзеці памерлі. І вось казалі, што гэтая карета нібыта па букчы ездзіла. А зараз, вывучаючы этнаграфію, я разумею, што гэта тыповы сюжэт для палескага фальклора, вось для дэманалогіі палескай, таму што у палескай дэманалогіі, вось, дзякуй Богу, многа этнографаў фіксавала вось гэтыя асаблівасці. Хутчэй за ўсё гэта быў тыф, таму што вось апісваючы балячкі, палюшкі заўсёды іх неяк апісвалі як матэрыяльных істот з пэўнымі асаблівасцямі. Вось апісвалі там паморак, тыф, розныя балячкі такія
І вось як я зараз разумею, гэта хутчэй за ўсё быў тыф. Ну зразумела, што дзеці ад тыфу умерлі, але адкуль вось гэтае бачанне гэтых карет? Ну няўжо чалавек выйшаў і яму там ну нейкая фантазія ці гарачка нейкая стукнула, я не ведаю. Ну гэта вельмі паўплывала. Вельмі паўплывала гісторыя бацькавай цёткі пакойнай. Яна распавядала, як ішла з працы, раней жа там нейк вярталіся позна з тых калгасаў, там што яны там рабілі. І вось яна распавядала гісторыю, як шла і нешта ішло за ёй. Яна думала, што гэта таксама нейкая жанчына там позна вяртаецца, кажа яна мне гэта распавядала маленькаму, я гэта памятаю. Ну насамрэч яно адбілася ў мяне ў памяці вельмі добра. Яна кажа, я спынялася, ну чую там лісце шорка, я спыняюсь, а цёмна ж раней так вуліцы вясковыя не асвячаліся. Ну і кліча, хадзем за мной, ну разам пойдем, не так жа страшна, весялей, ўсё. Кажа, я спыняюся, яна спыняецца, я іду, яна ідзе. І ну вось так некалькі разоў паўтаралася, пакуль гэтая істота нібыта не запрыгнула ёй на плечы і не пачала душыць. Ну зразумела, што гэта істота як бы яна была нематэрыяльная, яе патрогаць немагчыма. І карацей яна там пабегла дадому і потым распавядала, што ў такіх ну як бы яна павучала, як себе паводзіць у такіх сітуацыях. Яна распавядала, што вось гэтая прабаба Марына ёй казала, патрэбна было сказаць штосьці накшталт, я не памятаю даслоўна, штосьці накшталт таго, а дзе ты быў, калі ці то Хрыста распіналі, ці што, ну нешта вось такое нейкае закляцце, назовам гэта так. Але гэта рэальная гісторыя, мне гэта распавядалі не як казку, а як рэчаіснасць, з якой калі сутыкнешся, вось патрэбна так вось бароцца. Вось гэта я ж бабуля я забыў і вельмі зараз сумую, што не магу згадаць гісторыю пра вось мы былі ў лесе таксама маленькія, магчыма хадзілі па губ'які. Губ'якамі ў нас называюць там усе грыбы, акрамя белых. І карацей, мы там сустрэлі нейкую вужаку, магчыма гэта серабранка, ці як яна называецца, я дакладна не ведаю. І вось бабуля пачала распавядаць, што гэтая вужака слепая. Ну она такая, ведаеце, чаму яна слепая? Ну на нас з братамі, мы такія не, мы ўвогуле не ведаем, што яна слепая. І вось тут мае ўспаміны абрываюцца, я не магу згадаць гэтую гісторыю. Вось гэта ўсё так вельмі абрывачна, што там нешта звязана з тым. Магчыма, хтосьці будзе слухаць гэты падкаст, я благаю, малю, магчыма, хтосьці ведае гэту гісторыю, пішыце паўсюль, пішыце мне, пішыце на вандру, распавядзіце. Карацей, вось там штосьці звязана з тым, што ехаў нейкі кароль на кані, і ў яго адбыўся нейкі дыялог вось з гэтай вужакай, з гэтай змяёй, ці што гэта. Вось яна нешта яму там зрабіла, карацей, я не памятаю. І вось гэтыя ўсе гісторыі, яны вельмі адбіліся ва ўспамінах, увогуле ва ўспрыманні вось гэтага ўсяго, скажем так, палескага свету, разумееце, ён жа сапраўды чароўны. Ну, калі на яго не глядзець вось так пад такой прызмай рэчаіснасці і рэальнасці і такога здаровага глузду, трошкі пад іншым кутом, менш рэальным, але ад таго не менш цікавым і, ну, я не... Ну, гэта не глупства, гэта насамрэч па лесе. І вось гэтая гісторыя, гэта ўсё вельмі цікава. І па большай частцы, калі павяртацца да кнігі, паўплывалі вось гэтыя ўсе аповеды, расказы. Вось адзін з самых апошніх мне распавядала цёшча брата. У нас гэтае свята называецца чудо, пра цуды, пра тое, як пайшлі муж з жонкай у поле там сена грабсціць, нешта такое, і як там капа бегал. Ну так, потому што не патрэбна ў гэтае свята нікуды хадзіць. Мне яшчэ бацька казаў, што чудо блудзіць будзе. І он аднойчы паехаў у грыбы, і яго машына там ламалася. І гэта было нядаўна. Карацей, гэта ўсё... Ну, так можа камусьці здасца смешкі смешкамі, нейкай містыкай такой нерэальнай, якой можна пужаць дзяцей, але насамрэч гэта ж адносна нядаўна яшчэ палешукі жылі гэтым. Яны ж верылі ў гэта. Мая бабуля, вось якая па матчынай лініі, яна заўсёды забараняла хадзіць, ну, яна крытычна ставілася да таго, што можна там выйсці ўначы ў туалет, на двор схадзіць. Ці перад сном паглядзець у акно. Ну нельга гэтага рабіць. Ну таму што яна казала, ты можаш нешта там пабачыць, цябе напужае, спаць не будзе. Людзі жылі гэтым, гэта не казкі. Магчыма, таксама неправільна прыпаднесена гэтая кніга, названа дзедавы казкі, і людзі цапляюцца за гэтае слова казкі.
Разумееце, гэта як з Данты, вось боская камедыя. Камедыя для нас гэта нешта смешнае. Раней камедыя называлася проста любы твор, які сканчаўся, скажам так, нейкім добрым фіналам, не смерцю галоўнага героя, разумееце? Так і тут. Зараз для нас казка гэта нешта такое вось, ну такое для дзяцей, там Іван Царэвіч некуды пабег з ваўком. Але насамрэч рэч, гэтыя ж казкі, гэта рэальны светапогляд палюшкоў па большай частцы у тое, у што яны верылі вось адносна нядаўна, чым яны жылі. Яны не пужалі гэтым дзяцей, яны засцерагалі дзяцей, вось як мне бабуля расказала, калі нешта не дай бог такое сустрэне, што трэба то-то то-то сказаць. Гэта жыццё было для людзей, таму магчыма варта пазнаёміцца з гэтымі казачкамі. Калі казаць пра інтарэс ваш да грамадства, ось за 3,5 гады, так? Дзесьці 3,5-4 гады праекту. А што вы ўвогуле зразумелі пра веды беларусаў пра Палессе і ўвогуле пра спадчыну? Так, ну глядзіце, вось калі казаць пра веды беларусаў, то мая аўдыторыя па большай частцы там ўсё ж зацікаўленыя людзі, у якіх ёсць магчыма, нейкае сутыкненне з падобнай інфармацыяй. Таму па большай частцы там ўсё ж людзі, якія нешта ўжо ведаюць. Але вось на прыкладзе допісаў пра беларускую мову і ўвогуле нейкіх узаемаадносін з людзьмі, да і ўвогуле я сам не ведаў гэтага, дзякуючы праекту даведаўся таму, што я пісаў вось пра беларускую мову, многа тлумачыў, мяне вось закраналі пэўныя моманты. Вось ведаеце, калі чалавек намагаецца размаўляць на беларускай мове, і мне непрыемна, калі яго пачынаюць выпраўляць. Асабліва, калі гэта робяць нейкія беларускамоўныя персоны, асобы, так? Таму што я ўсім намагаюся тлумачыць, мне вельмі сумна, што мне гэта не распавядалі ў школе. Я, шчыра кажучы, адносна нядаўна даведаўся, што гэта характэрная рыса для кожнай мовы. Калі я пачаў вывучаць гэтыя пытанні, робячы допісы вось пра беларускую мову, я даведаўся, што кожная мова, яна мае свае шматлікія гаворкі, якія могуць быць часам вельмі непадобныя адна да адной, таму што рэгіянальныя нейкія там асаблівасці, нават сацыяльна-эканамічныя, палітычныя, увогуле. Але ўсе яны становяцца пэўным падмуркам для мовы літаратурнай, скажам так, вось адной мовы, якая аб'ядноўвае ўсё, якая становіцца мовай, як у Вялікім княстве Літоўскім зазначалі, канцылярскай, так? Мовай канцылярыі, на якой пісаліся дакументы. Таму яна становіцца для ведання абавязковай кожнаму. Мяне вельмі кранае тое, што людзі, якія трошкі не парынутыя ў тэму, яны кажуць, яны не называюць гаворкі брэшчыны заходнепалескімі гаворкамі. Вось многія кажуць, мяне гэта вельмі кранае, кажуць, так яны ж там па-ўкраінскі гавораць. І мяне гэта вельмі кранае, кажа, это так зразумела, вельмі многа падабенства. Зразумела, вельмі многа падабенства. Але гэта частка беларускай мовы, магчыма, самая прыгожая частка, на мой погляд, і нейкі такі, скажам так, перліна, так, вось беларускай мовы. Вельмі аўтэнтычныя гэтыя гаворкі, вельмі прыгожыя, вельмі непадобныя, але гэта беларуская мова. І вось калі ў мяне бралі адносна нядаўна інтэрв'ю, я намагаўся растлумачыць вось дзяўчынцы-журналісты, вельмі яна такая класная. Але я як не намагаўся растлумачыць, што яна кажа, вы ў жыцці на беларускай мове размаўляеце. Я гавару, што размаўляю на роднай гаворцы. Літаратурную мову беларускую я выкарыстоўваю ў пэўных такіх вось афіцыйных момантах, скажам так. Дзесьці вось камусьці інтэрв'ю даць тое ж так, з кімсьці такім вось паразмаўляць і ў асноўным пры вядзенні сваёй старонкі. У жыцці я размаўляю на той гаворцы, на якой размаўлялі мае бацькі, гавару, гэта вось там турово-мазырская, туды-сюды, намагаюся растлумачыць. Я разумею, што яна мяне не разумее. Таму што для чалавека беларуская мова, гэта беларуская мова, ведаеце, з падручніка, на якім напісана беларуская мова. І вось я бачу, што беларусы трошкі, мы самі сябе не ведаем. Нам вельмі патрэбна яшчэ працаваць над сабой. Гэта не толькі ў сэнсе там «Пазнай Палессе», так, як вось называецца праект, гэта ўвогуле «Пазнай сябе». Мы многае не ведаем. Мы не ведаем, як мы размаўляем, мы не ведаем, як размаўлялі нашыя продкі, традыцыі, культурныя моманты. Вось вельмі была такая кранаючая гісторыя, калі мне жанчына пісала пасля допісу пра заходнепалескія гаворкі, яна піша, што вось дзякуй вам, ўсё такое, і кажа, я ўсё жыццё выпраўляла сваю дачку, гаварыла ёй, гавары нармальна.
і з самага дзяцінства яе выпраўляла, забараняла ёй размаўляць вось на адной, скажем так, заходнепалескіх гаворах. Але, кажа, мяне крануў момант да слёз, калі памірала мая маці, яе бабуля. І вось гэтая дзяўчынка, якую я выхоўвала на рускай мове, забараняла ёй заўсёды размаўляць па-нашаму. Я пачула, знаходзячыся ў суседнім пакоі, як мая дачка вось на гэтай роднай гаворцы, на якой яна ніколі не размаўляла, тому што яна была пад забаронай, яна размаўляе вось з гэтай бабуляй. Кажа, гэта мяне кранула, я зразумела, што я зрабіла вялікую памылку. Хацелася б, каб не ў такія моманты беларусы пачыналі разумець сябе, так? Тому што, але мы сябе не ведаем. Я думаю, нам яшчэ вельмі многа патрэбна над сабой працаваць і глядзець прям у саміх. Ось прама ў сябе, стаць перад люстэркам, паглядзець сабе ў вочы і запытаць жа, сказаць прама, хто я і кім я хачу быць. Гэта вельмі важна. Ігор, пытанне тады, а хто вы і кім вы хочаце быць? Ой, як вы, канешне, поймалі. Самі падвялі да гэтага пытання. Так, хто я? Я хачу быць чалавекам. Вельмі важна быць чалавекам, і я гэта зразумеў. Карацей, вось я аднойчы трапіў быў у бальніцу, у мяне было воспаленне сэрца, і мне вось гэты врач, які лекаваў мяне, так, ён зайшоў. Я тады актыўна займаўся спортам, ўсё такое, і вельмі гараваў, што, думаю, ўсё, якось, у юнацтве ты не можаш выйсці за пэўныя межы ўспрыняцця свету, так, і я такі думаю, ўсё, што, як, я ж не разумею, як. Што будзе далей, чым мне займацца. Я памятаю, мне вось гэты врач, я не памятаю, як яго завуць, але ён мне сказаў, кажа, слухай, кажа, у жыцці галоўнае чалавекам быць, а не ўсё вось гэтае вот. І, канешне ж, ён не патлумачыў, што значыць чалавекам быць, але мне хочацца быць сапраўды чалавекам, і я гэта разумею так, што хочацца рабіць нешта карыснае, і самае галоўнае ў жыцці выкарыстаць гэтае жыццё карысна, не змарнаваць ні адной хвіліны свайго часу, што ў мяне пакуль не атрымліваецца рабіць, таму што вельмі часу многа змарнована. Мне здаецца, што я мог бы зрабіць вельмі нашмат болей карыснага для Беларусі, для краіны, для народа, для сваёй сям'і, для самога сябе. Разумееце, для кожнага настане пэўны момант, калі давядзецца, не расплюшчыць вочы, так? І дай Бог, каб гэта ўсё было без нейкіх пакут. І хочацца, калі ўжо настане гэты момант, каб людзі сапраўды сказалі, ён пакінуў пасля сябе вельмі многа карыснага для нас, і каб мне там, калі давядзецца сустрэцца з нейкім, Данта Вергілія там сустрэў, я спадзяюся, кого-нибудь цікавейшага сустрэну. І, мне вось кажуць, сапраўды скажуць, што ты зрабіў? Што ты жыў? Які сэнс? А я скажу, вось жа пакінуў то-то, то-то, вось вы мне далі жыццё, я ж, не змарнаваў яго, я ж жыў не толькі дзеля сабе, не дзеля нейкай асалоды, а дзеля карысці, вось не толькі сябе, а ўсіх нас. Спадзяюся, карацей, што змагу выкарыстаць, быць чалавекам і пражыць гэтае жыццё чалавека і памерці чалавека. Такі вось гісторыя дзеда Янкеля і такія цікавыя думкі ад Ігора. У дзеда Янкеля пачалі выходзіць караценькія відэа пра розныя культурніцкія цікавосткі, а яшчэ рыхтуецца да выдання другая кніга. Карацей, калі яшчэ не сочыце за праектам, то абавязкова гэта зрабіце, бо гэта тое, што карысна і займальна. Дзякуй, што даслухалі выпуск да канца. Спасылкі на дзеда Янкеля і на кнігу з дзедавымі казкамі будуць у апісанні. Нагадаю яшчэ пра падтрымку праекта «Вандра». Нешта кожны месяц на аднаго чалавека меней сярод тых, хто падтрымлівае, і гэта сумна. Праект існуе выключна на вашай падтрымцы і на ўласным энтузіязме. Таму не праходзьце, калі ласка, міма, ды падтрымайце праект любым вам зручным спосабам. А гэтых спосабаў насамрэч хапае. Ад нумара карткі да пляцовак накшталту Рэвалюта ці Бусці. Карацей, ваша падтрымка дакладна зробіць значны ўнёсак у эфектыўнае існаванне праекта, і ўвогуле ў існаванне праекта. Усе спасылкі будуць у апісанні, а таксама на сайце праекта «Вандра». Дзякуй. А каб не прапусціць наступныя эпізоды, падпішыцеся на YouTube-канал «Вандры» і на сацыяльныя сеткі праекта. Гэта Telegram, Facebook і Instagram. Усім дзякуй, і, канешне, вандруем!